Афіцыйны вынік першага візіту Лукашэнкі ў Пхеньян – падпісанне, цытата, фундаментальнага дакументу дамовы аб сяброўстве і супрацы. Лукашенко і сам прызнаў, што дасюль з віны Беларусі нашая краіна не мела шчыльнай супрацы з КНДР. Але цяпер яна, маўляў, актывізавалася. Што праўда, на відэа з перамоваў не згадваецца ніводны патэнцыйны кірунак узаемадзеяння. А вось афіцыйным падарункам прэс-служба кіраўніка Беларусі надала шмат увагі. У нас положено за оружие деньги платить. Апроч шаблі Кім Чен Ын прэзентаваў вазу, абкладзеную ракавінкамі, з партрэтам Лукашэнкі ў вайсковай уніформе і медаль з выявою беларускага узурпатара. Беларуская ж дэлегацыя прывезла аўтамат з ражком. Паводле Лукашэнкі гэта зброя беларускай вытворчасці, а таксама слуцкі пояс, залаты букет волошак, алкагольныя настойкі, гарэлку, слодычы і цэлы кош малочных прадуктаў. Дракахрус, палітычны глядальнік радыё «Свабода». Спадар Юрый, добрый вечер. Хотели бы пачаць наш эфир все ж таки з візіту і, конечно ж, звярнулі увагу мы на вялікую колькасць падарункаў, якую прывёз Александр Лукашенко Кім Чен Ыну. Там і залаты букет васількоў, і бальзам, і слуцкі пояс, гарэлка, малочныя прадукты, мёд. Як вы ацэньваеце гэты набор і, конечно ж, як ацэньваеце падарункі, якія прэзентаваў Кім Чен Ын Александру Лукашенко? Ну, ведаеце, я бы сказал, что, как ты сказал, стиль – это человек. Либо Александр Лукашенко привез Киму, скажем, збор твораў Янкі Купалы, перакладзеных на карейскую мову, но я думаю, что его никто не зразумеў, ни белорусы, ни Ким. Вось. Ну, а так привез тое, что в его стиле. Я памятаю, калісьці до Путина ездил, так мех бульбы в московские палаты, кремлевские палаты привез подарунок. Ну, такая стилистика, как бы крышечку под простячка. Я мужик-белорус, сын Сахи и Косы. Вось, ну, такое, как бы... Тут нічога дзіўнага я пашырыць. Мне ўзгадваецца больш капітал шоу «Поле чудес», калі, ведаеце, прывозяць там людзі на праграму вялікую колькасць розных сваіх там падарункаў, прэзентаў. Закатак. Не, ну, але аўтаматы, вось калі сур'ёзна, спадар Юры, ну, аўтамат, это, я так разумею, паказаць тавар тварам, который, бо недавно толькі это нібыта вытворчасць была, стартавала ў Беларусі, ну, магчыма, тут і ёсць вось гэтая будзе гандаль, супрацоўніцтва, паказаць тавар, вот, можем вам продавать. Як вы лічыце, наколькі карейцы? Наўрад ці. Ну, это, я думаю, такая символичная рэч, абсолютно. Я памятаю, колькі гадоў даўно, правда, Медведзеў тогда прэзідэнтам России быў, падараваў Колю Лукашенку, здаецца, залаты пісталетик. Ну, тут вот аўтаматик падарыў. Разам з тым, вось, бачым, што Лукашенко прамаўляў перад паўночна-карэйскай дэлегацыі нейкія такія словы пра тое, напэўна, як ён хацеў бы бачыць у тым ліку Беларусь, што, маўляў, паўночную Карэю чакае вялікая будучыня, што па факту там мінула 7 дзесяцігоддзяў там з карэйскай вайны, ніякай светлай будучыні не бачым, краіна ў ізаляцыі, пад міжнароднымі санкцыямі. Аднак, на ваш погляд, вот, што Александра Лукашенко вельмі прываблівае ў гэтай паўночна-карэйскай дыктатуры, што б ён хацеў бы бачыць гэта ў Беларусі? Да, па шчырасці, нічога. Я думаю, што калі казаць пра сэнс гэтага візіту, я бы его характарызаваў так. Візіт на адчапісь. Не патрэбны он абсалютна Лукашэнкі. І не дарма ён 30 гадоў туды ніколі не ездзіў. Ён ездзіў шмат якія дыктатуры, там, я не ведаю, Кітай, там, во В'етнам, іншыя краіны, сустракаўся з як бы такімі дыктатарамі, але вядомымі, уплывовымі, кшталту Кастра, там, Каддафі, якім выпадае з гэтага шэрагу. І эта сустрэча абсалютна па сутнасці не патрэбна. Але для чаго ўсё ж такі магчыма патрэбна? Магчыма, папрасіў Путін. Сказаў, што ну вот у нас ёсць бліжэйшы саюзнік, это вы, Беларусь. А есть еще один союзник, таксама вельмі близкий, кровь проливали, между іншым. И как бы это показать, что, ну вот, союзники побач. Просто знак. Показать, приехать, потиснуть руку, сказать про светлые перспективы, и все.
кропку поставьте. Але, ну, это такая форма присяги. Не Киму, зразумела, а Путину. І гэта па Это выніках як бы адно- кола, так? Да, это одно тлумачэнне, а другое тлумачэнне может быть такое больш складанае, ну, але яно з гэтым перагукаецца. Мы з вами памятаем, як пэўны час таму быў такі вокрык з Москвы, и от СВР, и от МЗС, что как-то надо поосторожнее с американцами. А тут американцы ізноў прыязджаюць, як бы працэс ідзе, кагосьці вызваляюць, некие санкции сдымают, в Вашингтон запрашают, и как-то это российцам, ну, не то, что они это забороняют, они не забороняют, но их это крышечку турбует. И как бы, чтобы их страхи залагодить, окромя клятв, что мы всегда русские люди, там, цельник порвем, это, как бы, так само слухают, але жест, вот союзник, та изоляваны, як вы сказали, там, никто до его не ездит, але, ну вот, союзник, кровь проливал за российскую справу. И я туды поеду. Вот вам демонстрация, что да нет, да ни одни американцы нам, как бы, не только зимі, а вот нават с Кимом, до якого никто не ездит, амаль. Я думаю, что вот такое послание. Опять же, адресат Москва, зусім не Ким, он никого не цікавить. Вот. А вот такой жест для Москвы, ці по яе просьбе, ці без просьбы, а просто такая разыгранная комбинация. Чему я так лічу? Потому что, ну, я еще раз скажу, ён ніколі туды не ездил, там ничего его не привабило. Вабило много где, в разных диктатурах, в Азербайджане, в Китае. Там какие-то сделки были, какие-то, решт, Ким, он же изоляваны и как бы в диктаторском свете. Он не выходит ни в ШАС, ни в БРИКС. Туды я поглядел за апошнія 10 годов, был один визит Си у 19 году, у 24 году был визит Путина, в 19 году Ким и Трамп сустракались на нейтральной полосе паміж Кореями, и Трамп заступил за мяжу, ну, как бы наступил на землю Паўночнай Кореи. Все. Ну и Лукашенко, вот сегодня. Все, за апошнія 10 годов больше визитов не было. То есть, ніяким іншим диктаторам он не цікавы. Але калі Лукашенко глядзіць вось на то, як у Паўночнай Карэі перадаецца ўлада па спадчыне ад дзеда да бацькі, ад бацькі да ўнука, вось яго гэтая сістэма перадачы ўлады, няўжо яна яго не прываблівае? Бо ён жа ж доўга, я думаю, ўжо разважае над тым, як перадаць уладу сваім сынам. Она его привабливая, может быть, як идея, хотя она увособленная не в одной Паўночнай Карэі. Но досягнуть такой ступени контроля над громадством, як Паўночнай Карэі, ну, это не снилося ніякому Лукашенко, это не снилося нікому. И, до речі, еще один аргумент, чему это вот визит менавіта на адчапісь. У Беларусі вельмі некепскія адносіны, і даволі, так сказать, там і гандаль ёсць, з іншай Карэяй, з Республікай Кореи. Там и бизнеса некие есть, ну, это могутная держава, это гигант экономичный. И как бы тое, что это адносіны ёсць, сведчыць яшчэ раз про тое, что Ким, ну, ніякі не брат, не сябра, тем больше, что это гранично бедная краина. Путину Ким может дать снаряды и может дать солдат. А Лукашенко навошта и то, и другое. Ну, краина ни с кем не воюе. Ну, солдаты, изноў ж, навошта ему. И тому, ну, вот, поехал, подтиснул руку, сказал, что наше братство, там, мы от веку разом, все. Для проверки того, ці маю я рацию, давайте поглядим, вот колькі будзе працягвацца рэха этого визита. Мой прогноз, вельмі оно будет коротким. Уже на наступным тыдні вся пропаганда забудет этот визит. Потому что он не потребный самому Лукашенко. Разом з тым бачым, як вось... еще месяц рассказывали, какой товарищ Си, какое братерство с Китаем. Вот там бы долго говорили, а тут забудут завтра.
Але, ведаеце, падрыхтоўвалі, в прынцыпе, беларусаў да гэтага візіту. Спадарня Чамаданова, напрыклад, там наведавала амбасаду, там чытала з паперкі, як у Беларусі падзяляюць ідэі Чукчэ і гэтак далей. Разам з тым, давайте паглядзім, як паказалі лукашэнкаўскія медыі гэты візіт, як дакладней Лукашэнку там праважалі на радзіму. Вось на развітанні акурат паўночныя карэйцы зладзілі для Лукашэнкі цэлы канцэрт, где народные артисты КНДР заспевали советские белорусские режимные хиты «Ад малинаўкі да любимую не отдают». Одна из песен нават прогучала на чистой белорусской мове. Вот такое диво. Давайте послухаем и вернемся до размовы. Выглядае вельмі пафасна, але тут, што цікава, Лукашенка слухаў песні па-беларуску ў Паўночнай Карэі, чаго не вельмі часта можна назіраць у самой Беларусі. Што вы думаеце, спадар Юрый? Як гэта ў вашых вачах выглядае? Да ніяк по-рознаму его праважалі. Памятаю, в некай афрыканскай краіне, здаецца, з нейкім там ганаровым козлом праважалі. Ну, тут без козла абышліся. Як бы, тое, што, ведаеце, тое, што вот песня по-беларуску, для меня это такі цікавы паказнік, як эта краіна далёка ад нас. В тым сэнсе, што, ну, вот, краіны, якія, як бы, там, побач, то яны, як бы, ведаюць, якой уплыў расійскай мовы ў Беларусі, які, як бы, як сам Лукашенко гаворыць па-расейску ўвесь час. А это космос. Яны для нас космос, але і мы для іх космос. І там разважаюць, ну, вот краіна, где-то далёка, там в Европе, где-то на выселках. Як называется? Беларусь. Якая мова там? Беларуская. Ну, выканаем песню по-беларуску. А в чым праблема? Бо ж, я думаю, там вот так разважаюць. І ніхто не вдаецца ні в какие деталі, на якой мове там, як бы, многія размаўляюць. Написана краіна Беларусь, мова якая беларуская, ну вот и вы. Але ось там была песня «Любимая не отдадут», «Любимую не отдают». Это же вядомый гит за 20-й год. Да, под 20-й год. Ну, так само. Я не выключаю, что, магчыма, узгаднялі это з амбасадай, ці ў Менску у паўночна-карэйскай амбасадзе, ці там в Пхеньяне з беларускімі дыпламатамі. Я думаю, что такія рэчы прапрацоўваюцца. Спадар Юрый. Адпаведна другім бокам. Што яму будзе прыемна, што дапушчальна. Вот тому пропоную, может, из этого космоса, кажется, космос, опуститься на землю, на нашу белорусскую землю. Перед гэтым мы так само сказали, ну, с озвученными штатами, нібыта, процесс идеи, сапраўды 250 вышли на свободу, и што мы бачым сёння, атрымліваем паведамленне ад праваабаронцаў, што былі вызваленыя Алеся Аўдаха, так, і спадар Богданович, кіраўнік выдавецтва «Тэхналогія», которые знаходзіліся апошнія месяцы, тыдні, прынамсі, так, у СІЗА. Ну, на маёй памяці, гэта першы такі выпадак, прынамсі, публічна вядомай, так, і публічнай справы, которая перад гэтым абмяркоўвалася за апошнія гады, калі затрыманыя перад гэтым выпускаюцца. Неважна, па якой прычыне, мы не ведаем, па якой прычыне, так, пачынаючы з 20-го года, калі ты ўжо там апынуўся, ну то што-небудзь да знойдуць і справа некая будзе. Вы гэта звязваеце вось менавіта, можа, з тым, што гэты працэс ідзе з Амерыкай, частка гэтай вялікай угоды, такі вось пробны шар, паспрабаваць хоць трошачкі там на йоту нейкую гэтую машыну рэпрэсіўную зменшыць? Як вы гэта ўспрымаеце? Ну, видите, я думаю, да, я думаю, что и не просто, так сказать, вот антураж сустрэчы, вот, а конкретную заяву, которая прогучала з вуснаў Коўла, что практика новых репрессий
мы кагосьці вызваляем, з нашай падачы вызваляюць, а потым сажаюць. Он сказал, это недопушчальна. Ранее он этого не казал, до рэчы. Ранее он сказал, что да, есть такая проблема, мы ее обмяркуем. Летась его папярэднік Кіт Келах ввогуле казаў, что ну да, ну так склалася, грубо кажучи. А зараз уже перамоўны працэс дайшоў до вот этой стадии, когда американский бок сказал, что эту практику трэба припынить. А ведаеце, справа тым, что ну, часам так здаецца, что это все один организм, як бы, что Лукашенко там все отсочивает, так сказать, и кожный крок, кого там посадили, кого не посадили, это не совсем так. Есть аппарат карный, который працуе по своих планах. Вот они придумали эту справу выдаўцоў, и они идут крок за кроком, посадили, следство пачалі разбіральніцтва, и они выконваюць свой план. З іншага боку, на другім узроўні Лукашенко приезжает Коул и кажа, что не, господар Лукашенко, эту справу трэба спынять. Лукашенко дает указания каким-то своим подначаленным, что надо что-то поменять, надо как бы отреагировать. И покуль сигнал, так сказать, доходит до отповедного выканаўцу, который вел справу этих выдаўцоў, ему сказали нет. На версии вырашили новая линия. Ну ладно, ну. Нам не вопрос. Як эта лінія працягнецца, спадар Юрый, вы бачыце? Можем не копать. Спадар Юрый, працягнецца гэтая лінія? Як вы это бачыце працяг? Вось это так, пытанне. Магчыма. Ведаеце, я думаю, что, ну, как бы ведаючы вот и практику дзяржаўнай машины, любой ввогуле, что она не может, так сказать, імгненна дзейнічаць. И тое, что и самому Лукашенко не вельми хочется это выконывать. Вот. Я думаю, что, скажем так, снизится, по крайней мере, на первом этапе, снизится темп росту репрессий. Не то, что они вот спыняцца завтра, ці паслязаўтра, ці праз тыдзень. Але, ну, умоўна кажучы, калі раней, скажем, сажали за тыдзень, ну, умоўна, и там, я не ведаю, 20 человек, рыбот 10, потом 5. Потом будут думать, глядеть, что як. Ну, вот я думаю, что вот какие-то такие, как бы, хутчэй снижение темпа, чем вот что, як бы, одним разом гэта спыняць. Потому что, ну, я думаю, что и Лукашенко все-таки он и сам про гэта не раз говорил, что, як бы, ну, вот цалкам спыніць рэпрэсіі это вельмі небяспечна для сістэмы. Але з іншага боку, ведаеце, ну вот колькі мы з вами чулі на працягу мінулага году, што не, Лукашенко будзе всех выправажваць, вот всех дэпартаваць, нікога не. Ну, а высветлілася, што ну так, ну зафіксуем. Чим уже его, так сказать, там застрашили, ці задобрили, ці само по себе вот довер, который как бы у него возник с Трампом, они год маюць справу один з адным, и гледзячы па ўсім, они один одного не подманывали на працягу этого года. Ну и уже можно как бы что-то зрабіць, крок насустрач. Это не значит, что пройти весь шлях насустрач бесплатно, нет. Но какой-то крок можно и зрабіць.